Вітаначкі, гэта я відосік записываю дзень аперацыі, пасля аперацыі відавочна, як можна гэта пабачыць. Записываю відос я праз некалькі гадзін пасля аперацыі. Па маіх прыкідках гэта дзесьці каля 8, але можа быць больш, можа быць менш. Бо сёння мне сказана было прыйсці ў 7, там былі камп'ютарныя праблемы ў рэгістратуры, таму запусцілі мяне там недзе 8 і адразу павялі на аперацыю, то бок я думаю, дзесьці пачалося ў 9 і скончылася каля 10. А аперацыя робіцца гэта пад агульнай анестэзіяй і пад мясцовай блакадай, то бок мне вырубілі руку дзесьці ў шыі. Пра гэта раскажу крышачку пазней. І дагэтуль я не магу рухаць рукой. Адзінае, што я магу рабіць, гэта крышачку варушыць пальцамі, і гэта ўсё. Вельмі дзіўнае адчуванне, бо на вобмацак, калі я левай рукой кранаюся, я нічога правай не адчуваю, гэта вельмі дзіўна. Ёсць крыху болю, нягледзячы на тое, што блакада, бо яна блакуе далёка не ўсё, але ўжо 2 разы мяне шарнулі нармальнымі бейсболамі на базе апіоідаў, таму боль 2-3 па шкале 10-бальнай. Падымалася максімальна дзесьці сёння да 5, але своечасова акупіравалі. Як аперацыя праходзіла? Для тых, хто ўжо рабіў такія аперацыі, гэта, напэўна, не падобнае пад агульным наркозам. Гэта не навіна. Вам нешта коляць, і вы прачынаецеся. Усё. Што было паміж, вам невядома, бо вы ў атрубе. З прыкольных момантаў, што мне сёння вельмі спадабалася, таму што гэта было цікава і незвычайна. Анестэзіёлаг, калі рабіў мне блакаду, ён рабіў гэта з УЗІ, і я бачыў на экране, бо я ляжаў з павёрнутай галавой налева, і там быў экран, і я бачыў, як ігла ў мяне недзе ў шыі калупаецца і шукае гэтыя нервы, але іглу я пры гэтым не адчуваў абсалютна. Гэта даволі цікава. Вось, потым мне далі падыхаць маску, нешта ўвялі ў вену, і ўсё, я потым прачнуўся. Яшчэ цікавым было падчас аперацыі гэта тое, што калі перад аперацыяй мяне рыхтавалі да яе, мне праз катэтэр увялі успакаяльна. Прытым, мне не сказалі, напэўна, пабачыць, што ў мяне пачаў расці пульс. Мне не было страшна, не было нічога, але проста чамусьці пачынаеш хвалявацца, вядома, таму што лежыш на аперацыйным стале, там усё навокал адбываецца і неяк непрыемна. Вось, мне увялі успакаяльна, і я адразу адчуў такі вось спакой. І я нават спытаў, а вы што, мне успакаяльна ўвялі? І мне такі, так. Яшчэ цікавы момант тое, што сёння з анестэзіолагам я размаўляў па-эстонску, наколькі я мог, то бок я мне задаваў пытанні, я казаў так ці не, акрамя аднаго моманту, калі яму там прыйшлося мне па-расейску перакласці. Вось, але гэта цікава. Яшчэ я магу, паколькі у мяне ёсць досвед ужо 2 аперацый пасля траўмы у Беларусі, магу параўнаць, і тут мне спадабалася больш, то бок тэхнічна крыху лепш усё абсталяванне, нягледзячы на тое, што я, напрыклад, там у РНПЦ траўматалогіі ў Беларусі рабіў, і гэта там вельмі добрая установа медычная, ўсё роўна адбывалася, там троху горш. Там зноў жа трэба было самому хадзіць, там кудысьці, самому пералазіць. Тут за цябе ўсё робяць, і нават я казаў, давайце я там зраблю, мне такі, не, ляжы, ўсё, адпачывай, зараз мы табе зробім. Адзінае, што я там пералез з кушэткі на кушэтку на аперацыйную, бо, амаль што 100 кг, там, нейкім медсёстрам ці нават медбратам, такое, калі я сам магу рухацца, чаму бы не. Я ў РНПЦ траўматалогіі таксама пералазіў з непрацуючай нагой. Абед прынеслі, не прымусілі кудысьці ісці. Бейсбол своечасова коляць. Вось, агулам даволі прыемны экспірыенс, які я не раю нікому паўтараць, правяраць. Лепш такі экспірыенс атрымліваюць з вуснаў іншых людзей. Што адбылося?
у выніку. Адбылося цалкам адрыў вялікай грудной цягліцы, там дзве галоўкі, вялікая і маленькая. Маленькая гэта як ключычная, якая крэпіцца, вось, тое, што верхняя грудзь, якая ва ўсіх адстае, хто ў зале ходзіць. Яна больш маленькая, яна не адарвалася, яна засталася, але вось звязка, якая мацуе маю вялікую грудную, гэта назва, калі што. Гэта не таму, што ў мяне вялікая грудная, а гэта проста назва. Яна мацуе да плечовай косткі, яна адарвалася цалкам. І каб яе прымацаваць, туды паставілі 2 анкеры металічных, ну, сверлі дзіркі ў костцы, вставляюць металічныя анкеры, і да іх ужо ніткамі праз звязку прыцягваюць яе, там, каб яна прырастала. Мацуюць яе да косткі, як я ўжо сказаў, 2 дзіркамі, і мацуюць прыблізна ў тое ж самае месца, бо ну, ніхто гарантавана не можа патрапіць літаральна туды, дзе яно было як бы ад прыроды, бо ну, яно не так добра бачна там. То бок яна адарвалася, і костка, я так разумею, амаль што чыстая. Хаця ну, гэта мае спекуляцыі, мне не верце. Разрэз ідзе ад падмышкі да наверх, то бок я яшчэ рану не правяраў, я не ведаю, што там адбылося, але ну, судзячы па крывападцёках, рана не вельмі вялікая, і татуха, магчыма, нават і не зачэп. Ну, там стопудова зачапілі, але можа не крытычна. Таму Рома, будзе табе там трошачку працы падправіць гэта ўсё, калі яна зарасце. Уласна, гэта ўсё па таму, што там зрабілі. З таго, што па аднаўленні, па прагнозах на аднаўленне тэарэтычна можа аднавіцца ледзьве не 99% моцы і трываласці таго, што адбылося, бо калі прышываюць троху не туды, змяняюцца ўнутраныя рычагі, з-за гэтага ну, тупа фізіка іншая атрымліваецца, і па-іншаму будзе цягнуцца. Але там розніца ў міліметрах, ну калі я, напрыклад, там не выступаю па пауэрліфтынгу, а я пакуль што я жым лёжачы ўвогуле рабіць не планую, бо пашоў ён нахер, вось чаму, то як бы гэта не так істотна. Яшчэ цікавы момант, з-за таго, што звязка маленькая, і таму яны адрываюцца, і ўвогуле, хто прыдумаў, жаць лёжачы, калі ў цябе цягліца настолькі вялікая і настолькі маленькая звязка, але з-за таго, што звязка маленькая, прыйшлося прашыць яшчэ троху цягліцу саму. З-за гэтага будзе троху балець, троху цягнуць, але ўсё гэта там мусіць прайсці з часам і рэабілітацыяй. Па рэабілітацыі 3 тыдні поўная імабілізацыя. Ну, поўная імабілізацыя ў тым сэнсе, што я магу руку даставаць з гэтага. Дарэчы, вось касынку трэба будзе зняць. Там у ёдзе ўсё. Я магу яе даставаць, рухаць у лакці, пасіўна рухаць плечавы сустаў, каб ён там не закісаў і не атрафіраваўся, то бок нахіліўся крыху наперад і рухаеш там. Вось такія рэчы можна будзе рабіць. 48 гадзін не мыцца, сказалі. Буду айцішнікам. І агулам рану, в прынцыпе, потым можна мыць, але ну, я, напэўна, буду збегаць, бо неяк не люблю я раны мачыць. Швы трэба будзе зняць, і пасля 10-6 тыдняў ісці да рэабілітолага. Доктар сказаў, зноў жа я пайду раней. Жаць паўнавартасна раней, чым праз паўгады, нельга. І я не планаваў. Але пакуль усё выглядае больш-менш прымальна па рэабілітацыі, таму это надае троху аптымізму. Ну і плюс мне зараз неяк, магчыма, я троху з глузду еду, але магчыма і не, але мне зараз даволі цікава будзе праходзіць працэс рэабілітацыі, на маю думку, бо ну, глядзець, як яно там што адбываецца, і ну, гэта будзе балюча, зразумела, але будзе цікава глядзець за тым, як паляпшаецца сітуацыя. Знаю ўжо, яшчэ абмежаванні на першы час, у меня там недзе ў памяці напісана, трэба перачытаць, але абмежаванні такія, што мне нельга карыстацца менавіта цягліцай, мне нельга адводзіць моцна назад, бо расцягваецца, можа адарвацца і будзе прыжывацца па новай. Нельга напружваць,
Ну, я не ведаю, як пазбегнуць цалкам напружвання, бо гэта адбываецца інстынктыўна, але спадзяюся, што проста праз боль арганізм не будзе даваць мне гэта рабіць. І нельга падымаць там першы тыдзень, падаецца, вышэй за 30 градусаў руку, і зноў жа падымаць не свае моцыі сваёй рукі, а пасіўна, то бок я буду браць левую руку і падымаць правую. І, дарэчы, сёння даведаўся, што мая рука даволі цяжкая, калі яна не працуе. Калі мне трэба было левай нешта зрабіць, я проста вось падымаю, а яна афігець якая цяжкая. Гэта прыемна, але незручна. Цішоткі апранаць пакуль што я не буду. Я не магу сабе ўявіць, як гэта рабіць. І, напэўна, гэта ўсё. Магчыма, буду здымаць апдэйты потыднёва, глядзець, як яно будзе адбывацца. Можа, нейкія апдэйты будуць раней. Усім пакеда.